Вітаю ўсіх, гэта Рома і Вандра падкаст. Падкаст, у якім мы размаўляем пра спадчыну з людзьмі, якія так ці інакш звязаны з гэтай справай. Сённяшняя размова ў нас пойдзе пра нематэрыяльную спадчыну, а дакладней пра тое, які яе лёс, калі свет імкненна змяняецца. Карацей, гаворым пра тое, як ахоўваецца нематэрыяльная спадчына. Гэта і пра ЮНЕСКО, пра прававыя механізмы, пра інтэлектуальныя правы. Ды як яна захоўваецца. Гэта пра людзей, пра рызыкі, ды пра магчымасці. А гаварыць мы будзем сённяшняй госці Аллай Сташкевіч. Алла Барысаўна была заснавальніцай фонда «Культурная спадчына і сучаснасць», а таксама з'яўлялася эксперткаю ў міжурадавым камітэце па ахове нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО. Досвед салідны, таму Алла Барысаўна падзеліцца якраз гэтым шматгадовым досведам і ўласным бачаннем, як уладкавана ахова нематэрыяльнай спадчыны, як гэтая спадчына трапляе пад ахову, што найбольш уразліва ў гэтым плане, як пазбегнуць пагроз і за што нам трэба хвалявацца. Ну, вядома, што мы можам рабіць, каб захаваць гэтую спадчыну. Атрымалася цікавая, насычаная размова пра нематэрыяльнае. Гэта ўсё тое, што вакол нас, чым мы жывем, чым мы дыхаем, што мы спажываем. Гэта і пра ежу, гэта і пра музыку, пра фальклор, як мы размаўляем у тым ліку. Карацей, гэта ўсё тое, што віруе вакол нас, ўсё тое, што мы можам назваць нематэрыяльнай культурнай спадчынай. І перад тым, як пачаць, нагадаю пра падтрымку праекта. Гэта тое, што дае матывацыю ствараць і рабіць карыснае для вас. Баймі кофе, Патрыён, Бусці, усе спасылкі будуць у апісанні. Ну а мы будзем пачынаць. Таму сядайце больш зручна і вандруем. Вось я ўчора рабіў булкі. Рабіў іх па рэцэпце, як рабіла моя бабуля. Вось я хацеў запытацца тое, што я пераняў ад яе веды, як рабіць булкі. Гэта можна казаць, што гэта нематэрыяльная спадчына? Ці дзе вось увогуле гэтая мяжа пачынаецца? Я думаю, конечно, можна, калі мы пад нематэрыяльнай спадчынай як бы прымаем там любую традыцыю, якая перадаецца з пакалення ў пакаленне. То ў дадзеным выпадку, конечно, вось гэта тыя веды, навыкі, якія вы атрымалі ад сваёй бабулі. Вось, і вы яе далей працягваеце, яна жыве, яна жывая спадчына, яна перадаецца, вось, перадалася вам пасля, я так думаю, што вы падзеліцесь гэтым са сваімі дзецьмі, і гэтак далей. І ўвогуле, як бы, конечно, ежа, тэхналогія ежы, культура звязана з ежай. Ва ўсіх краінах гэта з'яўляецца нематэрыяльнай культурнай спадчынай. А вось у мінулым годзе, якраз у снежні, быў чарговы камітэт, міжурадавы камітэт ЮНЕСКО па ахове нематэрыяльнай культурнай спадчыны, які якраз прыняў у рэпрэзентатыўны спіс чалавецтва традыцыю, вось, традыцыйную кухню Італіі, як такі вось важны элемент нематэрыяльнай культурнай спадчыны. А праз гэтую прызму ці бачыце вы шансы ўвогуле ў беларускай кухні, так мовіць, каб яе зазначыць у некім такім сусветным разуменні культуры? Безумоўна. Но трэба тут адразу разумець, што вось гэта прызнанне там, яно прыходзіць тады, калі гэта прызнанне ёсць на ўзроўні саміх носьбітаў, на ўзроўні тых супольнасцей, якія лічаць вось гэту спадчыну маркерам іх ідэнтычнасці. Так што калі гэта будзе агульна прызнана, скажам, Беларусі там, то, конечно, калі ласка, трэба пагаварыць пра тое, што такое ўвогуле, скажам, нематэрыяльная культурная спадчына, да? І многія людзі проста параўноўваюць як бы гэту канвенцыю, якая па сутнасці паклала пачатак гэтаму паняццю, і канвенцыі 2003 года ЮНЕСКО аб ахове нематэрыяльнай культурнай спадчыны, і па сутнасці ўвяла гэты тэрмін, паняцце гэта, у культурны навуковы такі ўжытак. І розніца ў тым, што калі канвенцыя 72 года, якая, вы ведаеце, гэта канвенцыя аб ахове сусветнай матэрыяльнай, прыроднай спадчыны, культурнай і прыроднай спадчыны, гэта канвенцыя в асноўным якраз пра матэрыяльныя аб'екты спадчыны, і там зусім іншы падыход. То бок, вось да паняцця гэта сусветнай спадчыны.
то тут мы маем як бы іншую такую парадыгму разумення спадчыны, і да гэтага быў вельмі такі складаны доўгі шлях. Вось, таму што эта канвенцыя адна з такіх новых канвенцый, яна была прынята ў 2003 годзе. Але да гэтага вось крышку павінна расказаць гэту гісторыю канвенцыю, каб было зразумела. Да гэтага ўся спадчына разумелась як вось сістэма матэрыяльных аб'ектаў. Па меншай меры на такім міжнародным узроўні. І першая канвенцыя, вы ведаеце, яна гэта Гаагская канвенцыя, якая была прынята пасля вайны ў 1954 годзе, і яна як бы абазначыла тую вялікую гуманітарную катастрофу, якая адбылася пасля Другой сусветнай вайны. Яна была накіравана на тое, каб забяспечыць нейкі міжнародны дагавор, як падчас вось такіх канфліктаў ўсё ж такі захаваць, не дапусціць этой гуманітарнай катастрофы і захаваць тыя каштоўнасці, якія належаць не толькі там асобнай супольнасці альбо асобнай нацыі, а належаць па сутнасці ўсяму чалавецтву, з'яўляюцца вось такімі важнымі аб'ектамі спадчыны. І ўсе наступныя канвенцыі яны таксама былі прысвечаны матэрыяльным аб'ектам. І асноўнымі такімі крытэрыямі захавання, як звычайна, былі кансервацыя, рэстаўрацыя. Трэба захаваць тыя рэшткі, якія засталіся нам ад мінулых пакаленняў, іх закансерваваць, каб яны яшчэ надалей захоўвалі свой характар і уласцівасці спадчыны для будучых пакаленняў. Аднак у 70-е гады ўжо пачынаецца такая незадаволенасць з боку шэрагу краін і гаворкі пра тое, дыскусіі пра тое, што вось ёсць нешта такое, што мы адносім да духоўнай спадчыны і што таксама мае не меншую каштоўнасць і як бы гэта неабходна захаваць. Упершыню вось падставай для гэтага стаў такі зварот Балівіі. Это быў такі ліст у 1973 годзе, які напісаў урад Балівіі да ЮНЕСКО з просьбай распрацаваць вось некі дакумент, які б абараняў аўтарскія інтэлектуальныя правы вось носьбітаў, традыцый, рамеснікаў і гэтак далей. І там гаворка ішла пра тое, што вось у Балівіі не так шмат аб'ектаў, там, скажем, матэрыяльнай спадчыны, але затое вот традыцыйная культура індзейцаў, якія мы, ведаеце, нават не маюць, там, скажем, алфавіта і пісьмовых некіх помнікаў, яна не менш каштоўная. І вось нейкім чынам трэба бараніць іх правы. А такім фонам для гэтага якраз стаў такі прыклад так званай культурнай апрапрыяцыі, калі ў 70-е гады адна такая вядомая лацінаамерыканская песня, якая заўсёды была вядома як «Палёт кандора», і ёй, конечно, приписывалась аўтара аднаго таксама з балівійскіх кампазітараў, но в асноўным яна лічылась як вось такая традыцыйная мелодыя без выразна вызначана аўтарства. І вось гэту мелодыю выкарыстаў вядомы тады в 60-70-е гады у заходняй Европе дуэт Саймон і Гарфанкл, які выпусціў сваю версію вось гэтай песні пра кандора. І яна стала надзвычай папулярнай. І вось тады пачалась такая дыскусія, наколькі гэта этычна. Таму што тут гаворка не толькі пра тое, што яны выкарысталі гэту мелодыю і не пазначылі аўтарства, але і пра тое, што тут былі парушаны правы, у тым ліку і матэрыяльныя правы вось гэтых індзейцаў, для якіх і гэта мелодыя, і сам сімвал вось гэтага арла, кондара, ён быў свяшчэнным такім сімвалам. І все тады загаварылі, што вось неабходна выпрацаваць нейкі міжнародны механізм абароны менавіта калектыўных інтэлектуальных правоў. Не проста там абарону канкрэтнага аўтара, а вось калектыўных правоў для вось такой традыцыйнай культуры. І зразумела, што вось
як бы фальклор і само паняцце не забяспечвала гэтай аховы менавіта жывой культуры, таму што было прысвечана іншыя задачы былі. І вось тады паўстала пытанне, што як бы неабходна пераходзіць вось ад гэтай мадэлі сусветнай аховы спадчыны, protection, да, якая нам вядома, да мадэлі забеспячэння жыццяздольнасці. То есть вот то, што мы сёння маем у канвенцыі 2003 года safeguarding, да, то есть працэс забеспячэння жыццяздольнасці спадчыны. Далей было шмат самых розных дакументаў, было прынята, напрыклад, у 89 годзе рэкамендацыі ЮНЕСКО аб ахове традыцыйнай культуры і фальклору. Далей ужо ў 90-х годах адбыліся такія працэсы, як прызнанне такой праграмы ЮНЕСКО, якая называлась «Жывыя чалавечыя скарбы». І гаворка якраз шла пра вось гэтых носьбітаў, вот гэтых традыцыйных ведаў, практык, культурных экспрэсій, да, якія маюць вельмі важнае значэнне для захавання вось гэтай духовнай спадчыны. Тады такое паняцце было в абіходзе. І ў 97 годзе в рамках канвенцыі 72 года аб ахове сусветнай культурнай і прыроднай спадчыны была прынята праграма абвяшчэнне шэдэўраў вуснай і нематэрыяльнай спадчыны чалавецтва. Вот это першы крок да этой канвенцыі. І дзяржавы сталі рыхтаваць нейкія спісы магчымых гэтых шэдэўраў. І якраз да 2003 года ў гэтым спісе ўжо было 90 элементаў самых розных прадстаўленых і дзяржавамі, якія падпісалі гэту канвенцыю 72 года і дзяржавамі удзельнікамі ЮНЕСКО. А пасля гэта, урэшце рэшт, вось гэта ўся падрыхтоўчая работа прывяла да прыняцця вось у 2003 годзе канвенцыі, таму што ні адно з гэтых паняццяў, якія былі да гэтага, традыцыйная культура, народная культура, фальклор, яны не адпавядалі вось тым мэтам, якія былі пастаўлены в рамках этой дыскусіі. Да? І найперш не адпавядалі таму запыту, які ўжо існаваў у грамадстве, абарона вось гэтых людзей, абарона калектыўнага права, да? Людзей, якія валодаюць пэўнымі каштоўнасцямі, якія перадаюцца з пакалення ў пакаленне. І сёння трэба сказаць, што вось гэта паняцце нематэрыяльна-культурная спадчына, яно ахоплівае самыя розныя. Гэта не проста фальклор, это не там абрады, святы. Вось гэта, па сутнасці, паступова выцесняе такія вядомыя паняцці, вось як традыцыйная культура, як той жа фальклор, як традыцыйныя веды і практыкі і часткова масавая культура таксама. Так вось, у чым жа, пра што гаворка ўвогуле, да? Давайте гаварыць уже канкрэтна, што это такое. Ну, калі мы адкрываем канвенцыю, то там адразу вось в раздзеле 2 гэтай канвенцыі канкрэтна ёсць вызначэнне гэтай нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Яна гучыць прыкладна вось такім чынам, што нематэрыяльная культурная спадчына ахоплівае сацыяльныя практыкі, звычаі, уяўленні, формы культурнага выказвання, веды і навыкі і далей. А таксама звязаны з імі інструменты, прадметы, артефакты і культурныя прасторы. Адразу становіцца ясна, што гэта не толькі нейкія там праявы, да, вот, духоўныя, а, конечно, гэта такое комплекснае паняцце, таму што немагчыма адарваць вось ад нематэрыяльнай спадчыны матэрыяльныя аб'екты. Калі гаворым мы пра нейкі абряд, то заўсёды это, конечно, касцюм, заўсёды это ежа, заўсёды гэта не толькі нематэрыяльныя элементы, такія як, напрыклад, песні, танцы і гэтак далей, і вераванні. А далей у гэтым вызначэнні пазначана, што вось гэты вось комплекс усіх гэтых рэчаў, включаючы вось культурны ландшафт, то есть вот гэтыя прасторы, яны абавязкова павінны прызнавацца супольнасцямі, групамі і асобнымі людзьмі.
якія яны не проста прызнаюць вось гэту, так сказаць, нематэрыяльную спадчыну, яны лічаць гэта маркерам сваёй ідэнтычнасці, то есть неад'емнай часткай сваёй культуры, што вельмі важна. І далей вось гэтыя людзі, паколькі яна для іх вельмі важная, это вот калектывы людзей, як мы зразумелі, яны стараются так, каб перадаць вось гэтыя веды, навыкі, все, што звязана з нематэрыяльнай культурнай спадчынай, перадаць новым пакаленням. І перадаць вось гэта ім адчуванне вот этой каштоўнасці. Да? Вось тут не толькі самі аб'екты, не толькі самі праявы, але і прызнанне таго, што это вельмі важна, это вельмі важная каштоўнасць для іх саміх і для іх дзяцей і гэтак далей. І што тут важна яшчэ падкрэсліць? А хто такія вось гэтыя супольнасці? Тут адразу знікае пытанне. Супольнасці, групы, асобныя людзі, да? Там в канвенцыі далей з'яўляецца паняцце носьбіты, практыкі. Вот. І, конечно, у многіх такое ўяўленне, вось калі мы гаворым пра супольнасці, то это мы ўяўляем, што это некая вёска, да, такі традыцыйным ландшафце, і вот там жывуць нейкія людзі, да, яны праводзяць абрады, спяваюць песні, рыхтуюць традыцыйную ежу, то бок мы мыслім в такіх вельмі архаічных катэгорыях. А канвенцыя не накіравана на вось некую архаіку, на гісторыю. Яна кажа пра тое, што вось гэта спадчына гэта існуе сёння і зараз, да? Яна вось з'яўляецца каштоўнасцю, мы яе зберагаем, перадаючы вось з пакалення ў пакаленне. І мы разумеем, што вось тое архаічнае паняцце, што супольнасць это некая абшчына, звязаная тэрыторыяй, рэлігіяй, так, вось яшчэ некімі там фактарамі, што гэта зусім не падыходзіць да вось нематэрыяльнай культурнай спадчыны. І тут сама канвенцыя нам падказвае, што супольнасці гэта калектывы людзей, для якіх эта спадчына з'яўляецца маркерам ідэнтычнасці. Вот вы кажаце пра ежу, да, там прыгатавалі, спеклі булкі. Вось для вас это вельмі важна, таму што гэта таксама маркер ідэнтычнасці, які звязвае ваш з сям'ёй. А можа быць і не толькі з сям'ёй, а больш з такой шырокім, такім больш вялікім калектывам, таму што это можа быць, там, скажам, это традыцыя, вось той мясцовасці, дзе гэтыя булкі, так, вось, это некая кухня такая традыцыйная, якую просто ваша бабуля переняла, унесла там свой індывідуальны падход, і вось атрымалась такая ежа. І сёння, конечно, вось гэтыя супольнасці у сучасным разуменні слова, гэта все гэтыя людзі, все гэтыя калектывы, якія, так сказаць, ідэнтыфікуюць сябе вось з гэтай спадчынай. І мы ўжо не кажам, што это можа быць в рамках вот канкрэтнай тэрыторыі. Зусім не, таму што вось сёння вы ведаеце, што беларусы яны раздзелены. Вось адныя жывуць у Беларусі, іншыя в эміграцыі. Но мы аднолькава адносімся вось да нейкіх рэчаў і гаворым, што вось гэта з'яўляецца для нас каштоўнасцю, гэта з'яўляецца нашай спадчынай. Значыць, мы адна супольнасць. Но это калі мы гаворым пра спадчыну ў нейкіх нацыянальных такіх межах. А насамрэч канвенцыя арыентуе на тое, што спадчына яна не мае ніякай іерархіі. То бок адначасова каштоўна сямейная спадчына, спадчына вось там вёскі, спадчына там горада, спадчына аднаго раёна ў горадзе. Вось, калі, напрыклад, в гэтым раёне жыве стала там супольнасць нейкая, якая вось стварае сваю традыцыю, яе падтрымлівае, перадае з пакалення ў пакаленне. Так это вельмі галоўным як бы ідэнтыфікатарам вось гэтай супольнасці в адносінах да нематэрыяльнай культурнай спадчыны з'яўляецца іх уласнае прызнанне, да? Вось што яны сябе адносяць, яны сябе ідэнтыфікуюць з гэтай спадчынай. А хто такія тады носьбіты і практыкі, як вы думаеце? Таму што вот гэта паняцце, это тыя ёсць асобныя людзі, якія вось в канвенцыю узгадваюцца. Не проста там супольнасці, як вялікі калектыў, а яшчэ групы і вось носьбіты і практыкі. Фактычна, калі б моя бабуля жыла б
то я б яе лічыў бы як носьбіт гэтай традыцыі пекці булкі, а я ўжо як разам з ёй супольнасць. Я, напрыклад, там не ведаю, чальцы маёй сям'і, якія пекуць таксама тыя самыя булкі па тым же самым там рэцэпце, ужываючы ўсе тыя самыя практыкі, фактычна мы з'яўляемся адной такой супольнасцю, а яна ўжо носьбіт. Ну вы таксама пасля для сваіх дзяцей зможаце быць носьбітам. Ну так. Насамрэч складана адрозніць, але вот змяняюцца пакаленні, і носьбіты, якія валодалі гэтымі ведамі, яны сыходзяць, але вось іншыя, ты, якія былі проста практыкамі или транслятарамі, становяцца, урэшце рэшт, носьбітамі. У гэтым-то сэнс пераемнасці. Але в рамках канвенцыі таксама было шмат дыскусій, а каго мы лічым вось гэтымі носьбітамі і ў чым там розніца. Я вам хочу сказаць проста. Вот, напрыклад, нават у невялікім локусе возьмем вось пагост, вёска пагост Жыткавічскага района Гомельской вобласці. Вясновы абрад Юраўскі карагод быў уключаны ў спіс нематэрыяльна-культурнай спадчыны, якой патрабуецца тэрміновая ахова. Ёсць такі спіс у рамках гэтай жа канвенцыі 2003 года. І вось на гэтым прыкладзе можна выразна прасачыць, а хто носьбіт, а хто практык. Таму што сума вось гэтых ведаў, нават не сума, а сістэма. Это цэлая культура вось менавіта гэтай часткі Палесся, і яна не звязана толькі з адным пагостам, таму што, як мы ўжо пасля выяснілі, што і суседнія вёскі таксама яны адносяць сябе да гэтага абрада, то вось яны ідэнтыфікуюць сябе з Юрыем, з Юраўскім карагодам як элемент спадчыны. Аднак в адной вёсцы жывуць там сотні людзей. Ну вось некалькі з іх, я іх называю такія людзі з адкрытымі вачамі, да? І, безумоўна, яны валодаюць пэўным талентам. Іх можна назваць яшчэ захавальнікамі. І вось гэтыя людзі, яны не проста акумулююць гэтыя веды, яны іх трансліруюць. Яны з'яўляюцца вельмі паважанымі людзьмі, таму што вот гэта яны з'яўляюцца як бы транслятарамі не проста вось аднаго элемента, а цэлай культуры. І, конечно, гэта талент. І вось такіх людзей мы называем носьбітамі, таму што тыя людзі, якія вакол іх, яны далей будуць трансліраваць гэту культуру у тым варыянце, да, як яму перадалі вось гэтыя людзі. Это вельмі складаны працэс, таму што кожны з гэтых людзей, носьбітаў, ён носіць свае нейкія аспекты, ён узбагачае эту спадчыну. І ў гэтым сэнсе вельмі важна разумець, што вось тое паняцце аўтэнтычнасці, якое характэрна для матэрыяльнай спадчыны, это нават адзін з крытэрыяў уключення ў спіс сусветнай спадчыны матэрыяльнага аб'екта спадчыны, гэта аўтэнтычнасць і вось цэласнасць. То гэта паняцце да гэтай спадчыны не падыходзіць. І нават была прынята такая в Японіі так званая Ямата-дэкларацыя пра тое, што вось гэта паняцце не карэліруецца з нематэрыяльнай культурнай спадчынай, таму што гэта спадчына з'яўляецца жывой. Яна пастаянна аднаўляецца. Хацеў дакладніць, то бок фактычна, калі мы кажам пра нематэрыяльную спадчыну, то гэта можна ўвидзець як нейкі такі сапсаваны тэлефон, які ад носьбіта да практыка перадае сваю версію гэтай спадчыны, і тым самым яна нейкім чынам развіваецца, мадыфікуецца. Яна развіваецца, яна можа мадыфікавацца. Вы можете сказаць, а што мы тады захоўваем, да? Мы ж не можам захоўваць, калі мы вот так груба параўноўваем з вось такім сапсаваным тэлефонам. І в рамках этой конвенции было распрацавана паняцце контекст. То есть это сума неких архетипов, якія, не гледзячы на все змены, яны застаюцца, или канонов, можете их назвать, да? Якія застаюцца нязменнымі. Яны падтрымліваюцца вось гэтымі носьбітамі і практыкамі, і як бы признаются, что вот это важные маркеры, якія мы практычна не меняем. Вось мы, калі возьмем мы той же пагост, то там ёсць вот такие важные элементы. Это яны связаны с выпечкой гэта хлеба карагода, самим ритуалам, с репертуаром, які падчас вось самого абрада выкарыстоўваецца. Што там далей?
А тое, што там можа быць, скажам, некі кірмаш или пасля абрада яны могуць проста зрабіць вось некія танцы там каля мясцовага клуба или ну это все ўжо не такія важныя вот элементы. І вось гэтыя рамкі яны якраз і вызначаюцца вось гэтымі людзьмі, носьбітамі, да, ці захавальнікамі я іх яшчэ магу назваць. Вось яны гэтыя рамкі вельмі строгія. І нават вот рэпертуар вот у гэтых вёсках вакол пагоста таксама спяваюць песні, таксама праводзяць вось гэты абрад Юр'я. Ну, напрыклад, па-гашчанскі яны кажуць: не, гэта не такія песні, гэта не нашы, хаця там 2-3 кіламетра. Вось і спяваюць яны не так. Вось разумееце, то есть все роўна гэтыя маркеры застаюцца. Но это калі мы кажам пра вось гэту традыцыйную культуру. А насамрэч, вось паглядзіце такія элементы, як йога, якая таксама включена в рэпрэзентатыўны спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО. І што мы сёння маем? Мы маем па ўсім свеце вот гэтыя ретритныя цэнтры йогі, да? Вось розныя камерцыйныя формы йогі і гэтак далей. І што тады ідзе тут прадмет аховы? І таксама ёсць прадмет аховы. Вось ёсць некія рамкі, якія каштоўнасныя рамкі, якія не змяняюцца. Яны проста устанаўліваюцца традыцыі. Это связано с аспектамі памяці культурнай. Таму што і самой культурнай памяці, калі мы вось так паглядзім, што застаецца, напрыклад, пакалення в пакаленне, то застаецца самае важнае. А вось гэтыя напластаванні, яны ўжо як бы не шкодзяць, яны не змяняюць сам кантэкст. У канвенцыі яшчэ пералічаны, каб было зразумела, што это як бы не толькі фальклор, да, і не толькі там традыцыйная культура, то ў канвенцыі пералічаны магчымыя катэгорыі, якіх нашмат, конечно, больш у жыцці. Напрыклад, гэта вусныя традыцыі формы культурнага выражэння, да, уключаючы мову, як носьбіта спадчыны, выканальніцкія мастацтвы, самыя розныя, і музыка, і танцы, і спевы, і гэтак далей, сацыяльныя практыкі, абрады, святы, міфалогія. Далей веды і практыкі, звязаныя з прыродам і сусветам. Это вось все, што звязана з традыцыйнай медыцынай, то есть з народнай медыцынай. Ці, напрыклад, з ведамі пра астранамічнымі ведамі, ці пра ведамі, як вот в Австрыі традыцыйныя веды пра абарону падчас сыхода лавін, вот в Альпах там такі элемент. Ну і, конечно, это традыцыйныя рамёствы, якія таксама трансфармуюцца. Вось возьміце нашы рамёствы ў спісе ЮНЕСКО, это выцінанка ці саломаплеценне. Гэта таксама мы не гаворым пра некі архаічны варыянт, а мы ўжо сёння гаворым пра некія мастацкія школы, вось заснаваныя на вось гэтай традыцыйнай культуре. То бок все гэтыя катэгорыі можна раздзяліць на две. З аднаго боку, гэта то, што Сусветная организация по ахове интеллектуальной спадчыны называя культурные экспрессии, то есть это все, что связано с такой творчестью як бы человека. И другая – это традыцыйныя веды і практыкі. Вельмі важныя некія калектыўныя веды, якія перадаюцца з пакалення в пакаленне. Вот, напрыклад, культура бортніцтва. Элемент, які ўключаны Беларусю разам з Польшай у 2020 годзе ў рэпрэзентатыўны спіс. Ну, гэта ж цэлая культура. Гэта веды, якія... Это не просто там, мы кажам, што пра пчалярства, таму што это веды пра экалогію, веды пра то, як захаваць біоразнастайнасць, это веды пра клімат, гэта веды пра жывёл, пра веды пра пчол, так? І пэўная традыцыя, і самі тэхналогіі, то есть это цэлая культура. Я ўжо не кажу пра тое, што гэта як бы веды связаныя там з рэлігійнымі культамі, таму што вось там, прыклад, абрады вынаса свячы, или там некія царкоўныя абрады, якія связаны з мёдам, з воскам і з гэтай традыцыяй. Народная медыцына. Ну, то бок без гэтых ведаў проста і нацыя, і народ, ён беднее. Вось чаму, скажам, в Італіі, якая абсалютна як бы ўжо некая сучасная краіна цывілізаваная, але па-ранейшаму вось гэтыя традыцыйныя веды, яны моцна захоўваюцца.
ну, и той же Франции, там, скажем, связанные и с приготованием ежи, и связанные с ведением, там, скажем, сельской господарки, и с некімі агратэхналогіямі, ну і гэтак далей. Бок, но мы не толькі зноў жа кажам пра вось культуру, связаную, скажем, с вёскай. Напрыклад, та ж парфюмерія, вось Францыі, яна заснаваная на традыцыйных ведах. Мастацтва парфюмеріі Францыі вядома па ўсім свеце, таму што яны выкарыстоўваюць гэты веды, якія склаліся на працягу многіх стагоддзяў па вырошчванню і па выращиванию, ферментизации вось раслін, по выяўленню тых пахаў, ну і гэтак далей. Я б хацеў вярнуцца да пагоста. Вось вы вызначалі, што калі супольнасць вызначае нейкія каноны, ну, то гэта нейкая такая ключавая аснова, на якой базуецца ўвогуле пераемственнасць абрада. А наколькі паўплывае асяроддзе? Калі б мы ўзялі гэту супольнасць пагоста, і яна б, напрыклад, пераехала бы ў іншую вёску, альбо яны праз'ехаліся, а пасля збіраліся бы ў нейкай пэўнай лакацыі. Мы маглі б казаць, што абрад існуе па-за пагостам? То бок ён захаваўся, але змяніліся абставіны. Ну, я думаю, што ў тым выглядзе, як ён вот нам вядомы сёння, наўрад ці, таму што вось той жа культурны ландшафт з'яўляецца вось часткай самога вызначэння нематэрыяльнай спадчыны. Такая вельмі важная частка. І асабліва это для традыцыйнай культуры. То бок, вось якраз пагост, юраўскі карагод, это вельмі такі выразны прыклад лакальнай культуры, традыцыйнай культуры. І ён яшчэ не перайшоў тыя межы, напрыклад, як саломаплецення, да? Вось культура саломаплецення, не перайшоў тыя межы, якія звязваюць яго з гэтым канкрэтным локусам, з тэрыторыяй. І ў гэтым таксама яго каштоўнасць. Для пагоста іншыя пагрозы. Гэта сыход моладзі, гэта знішчэнне вось гэтай вёскі. І ад гэтага абрада, конечно, людзі могуць раз'ехацца ў выніку там міграцыі, переселення, застануцца песні, застанецца нейкая частка вось гэтага культуры, але вось цэласнага гэтага ўяўлення пра юраўскі карагод наўрад ці будзе. Таму гэта спадчына надзвычай уразлівая, Для некаторых элементаў можа быць не так моцна, зноў жа это, якія ўжо перайшлі гэту фазу прывязкі да канкрэтнага локуса, а для іншых гэта проста смерць, таму што яны залежаць вось якраз гэтых носьбітаў і практыкаў. І вось гэта кола носьбітаў і практыкаў, яно невялікае. Я ўжо вам расказвала, што нават 2-3 кіламетра і розніца. І яны ўжо не прызнаюць гэта сваім. То есть для іх уже это там, скажем, іншая вёска і іншы абрад, хаця па сутнасці для спецыялістаў это можа быць адна і тая ж культурная з'ява. Но ёсць нюансы. Вось яны гэтыя, для іх гэтыя нюансы таксама важныя. Разумееце, вось, конечно, вот этот традыцыйны лад, ён, ну, па сутнасці разбураны. Ну, у большасці там застаецца, асабліва на еўрапейскім кантыненце. І для гэтага канвенцыя гаворыць, што вот дзяржава павінна выпрацоўваць некую палітыку па абароне вось гэтых элементаў і абароне саміх носьбітаў, бо без вось гэтых супольнасцей і носьбітаў проста эта спадчына яна знікае. І калі, напрыклад, у традыцыйным грамадстве гэта роль дзяржавы яна была, ну, яна незначная, да? То больш сям'і, скажем, то сёння як таковой сям'і традыцыйнай уже не існуе. І тут, конечно, важны розныя інструменты, напрыклад, адукацыя, абарона вось гэтых правоў на ўзроўні заканадаўства. Вось калі, напрыклад, Сусветная арганізацыя абароны інтэлектуальных правоў, вось WIPO, яна распрацавала мноства такіх прыкладаў заканадаўчых актаў, якія імплементуюцца на нацыянальным узроўні. Вось звязаных з тым, як захаваць вось ўсё ж такі аўтарскія інтэлектуальныя правы вось гэтых носьбітаў гэтай спадчыны.
І, конечно, адукацыя на ўсіх узроўнях, таму што сёння ЮНЕСКА ёсць вялікая праграма, якая набірае моц. Гэта праграма інтэграцыі вось гэтых ведаў у школьную адукацыю. І гаворка тут не проста пра тое, што вот расказаць там пра той ці іншы элемент нематэрыяльнай спадчыны, а інтэграваць вось гэтыя веды саму, напрыклад, практыку выкладання. Як это робіцца, напрыклад, в Італіі, да? Калі многія рэчы ў той жа матэматыцы, у фізіцы, у хіміі бяруцца прыклады з рэальнай культуры, так? Вось. І та ж біялогія, прыродазнаўства вывучаецца на падставе вось гэтых сваіх, там, скажем, прыкладаў, звязаных вот з канкрэтнай краінай. Далей, конечно, вельмі важны тут аспект вось так называемых брокераў или медыятараў. Гэта людзі альбо арганізацыі, якія спрыяюць, скажем, вот этой жыццяздольнасці спадчыны. Напрыклад, розныя неўрадавыя арганізацыі, типа беларускае этнаграфічнае, напрыклад, таварыства. Там да іх мноства было до 20-го года вось гэтых арганізацый, якія менавіта працавалі вось у гэтым рэчышчы. Гэта розныя танцавальныя клубы, гэта розныя ініцыятывы, якія дапамагаюць вось перадачы вось гэтай спадчыны вось маладым пакаленням. Ну і я ўжо не кажу пра развіццё вось гэтага устойлівага турызма, пра стварэнне розных рэзідэнцый, пра інтэграцыю, напрыклад, вось в Беларусі пачалась дзесьці з, по-моему, з 14-15 года такі рух хорошы, які сёння проста ўжо не існуе. Гэта правядзенне розных моладзевых вось тых кэмпаў, лагераў у вось такіх месцах, звязаных з нематэрыяльнай культурай. Ну, напрыклад, в Любанскім раёне, да, это фэст Пятровіца, куды з'язджаецца моладзь уже шмат гадоў, там яны жывуць некалькі дзён, удзельнічаюць ва ўсіх гэтых працэсах падрыхтоўкі фэста, інтэгруюцца. Мы праводзілі ў Пагосце таксама, ў 22-м годзе быў такі лагер, там больш 50 чалавек прыехала. І гэта было вельмі файна, таму што якраз вывучалі і мясцовыя веды, жылі сярод гэтых людзей, пеклі хлеб, лавілі рыбу, варілі юшку, гэтак далей, і адначасова вывучалі іх культуру, разумелі, вось далей удзельнічалі в гэтых розных святах, фэстах і гэтак далей. То бок вот стварэнне нейкіх хабаў такіх на тэрыторыі пражывання вось тых ці іншых супольнасцей і развіццё, конечно, вось гэтай урбаністычнай плыні, якая сёння в эміграцыі, то бок стварэнне вот разнастайных там клубаў по вывучэнню і распаўсюджанню вось гэтых ведаў. Шмат інструментаў, і вот в рамках этой канвенцыі існуе трэці спіс, пра які мала хто ведае, называецца спіс лепшых практык, як бы умоўная назва, дзе краіны падаюць вось найбольш такія цікавыя формы ці праграмы, якія дзяржава разам з няўрадамі арганізацыямі, проста некаторыя энтузіасты развіваюць для таго, каб падтрымаць жыццяздольнасць вот гэтай спадчыны. І кожная краіна можа паглядзець, сказаць, вось класны прыклад, мы можам яго інтэграваць вось в нашу палітыку, таму што гэта вельмі эфектыўны інструмент. В гэтым реестры таксама больш 70 вось такіх сусветна вядомых, вельмі эфектыўных практык, якія мы маглі б выкарыстаць для таго, каб інтэграваць вось у гэту сваю палітыку. Ну і, напрыклад, той жа літоўскі вопыт цікавы. Па сертыфікацыі асобных элементаў нематэрыяльнай культурнай спадчыны ёсць такі у Літве нацыянальная праграма, якая называецца «Нацыянальныя прадукты Літвы». Но гэта не толькі там гаворка ідзе пра ежу, ці гаворка ідзе пра рамёствы, а сертыфікуюцца нават пэўныя абрады лакальныя, или там некія яшчэ іншыя праяўлення, там танцавальнай, спеўнай традыцыі. І вось недавно быў казюкас тут у Вільні, і можна было бачыць вось на многіх вось гэтых невялікіх такіх выставачных павільёнах вісеў вось такі знак.
нацыянальны прадукт Літвы, дзе выстаўляліся рамеснікі, альбо там нейкія фермы, якія атрымалі вось гэты сертыфікат, і яны там выпякаюць хлеб, ці робяць некую парфюмерію, ці ну, яшчэ там шмат самых розных вось такіх праяў той же нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Такая сертыфікацыя па многіх краінах існуе. Ось, Алберсон, вы згадалі, што ёсць спіс, які менш вядомы, па лепшых практыках, ну, там дзяржавы падаюць, каб для іншых это, можа, была некая такая ролевая модель. А можа, вы ведаеце, мабыць, Беларусь карысталася гэтым спісам і ўжывалі нейкія практыкі? Беларусі былі выдатныя свае практыкі. Напрыклад, фестываль «Берагіня», які мы маглі б падаць той жа спіс ЮНЕСКО, таму што это быў вельмі эфектыўны інструмент па захаванні якраз гэтых культурных экспрэсій, да якога, вы ведаеце, датычны быў Козенка, і ён шмат гадоў праводзіўся ў самых розных гарадах. І яшчэ ў 90-е гады існавалі так названыя этнашколы, дзе па сутнасці там з першага класа і з дзіцячага садка вывучаліся розныя танцы, спевы, розныя вось гэтыя веды традыцыйныя. І пасля прадстаўнікі вось гэтых школ сустракались на гэтым фестывале. На жаль, вось гэта практыка ўжо не існуе. Мне надзвычай жаль, таму што яна не апошнія гады, ўжо гадоў 10, все менш і менш стала падтрымліваць дзяржаўнай падтрымкі, пакуль ўжо сышла яе просто не існуе. Вось шкада. Конечно, это уже все описано там в книжках, но гэта была такая жывы такі моцны інструмент, якраз які спрыяў захаванню вось гэтых элементаў. У Беларусі шмат хорошых прыкладаў, там, скажем, я уже узгадвала, што вось 14-го года актыўнае вось развіццё гэтых моладзевых лагероў. Але на сённяшні дзень, все просто, я так думаю... Добра, калі гэта не будзе ваенна-патрыятычны лагер. Вось, ваенна-патрыятычны хутчэй, да. Я так думаю, што тое, што в эміграцыю ўзнікае, але зноў жа, разумееце, адна справа, калі гэта в рамках дзяржаўнай палітыкі, і нават калі матэрыяльна не падтрымліваецца, але ёсць спрыянне, падтрымліваецца на заканадаўчым узроўні і далучаюцца самыя розныя арганізацыі, то спонсараў на гэту справу заўсёды можна знайсці. І так і было. Вот колькі такіх файных ініцыятыў былі падтрыманы і ПраАН в рамках праграмы ПраАН, і была такая праграма Еўрапейскага Саюза, там усходняга партнёрства, в рамках якой таксама былі свае праекты, і беларусы актыўна карысталіся. Ці, напрыклад, некія прыватныя ініцыятывы вось па развіццю вось гэтай нематэрыяльнай культурнай спадчыны, таксама такіх лакальных локусах асобных в рэгіёнах яны былі. Всё гэта моцна развівалось пасля таго, як Беларусь падпісала гэту канвенцыю і пачала імплементацыю яе вось на нацыянальным узроўні. Для звычайнага чалавека, увогуле, калі ён чуе ЮНЕСКО і там спіс аб'ектаў спадчыны ЮНЕСКО, то уяўляецца, што існуе нейкі спіс, куды там перыядычна дадаюцца нейкія аб'екты. Некія выключаюцца, некія дадаюцца, але агулам вось мы ведаем, напрыклад, што ў Беларусі ёсць там 4 матэрыяльныя аб'екты спадчыны ў ЮНЕСКО. І вось там мы ведаем у навінах, што вось у гэтым годзе дадалі яшчэ плюс адзін аб'ект нематэрыяльнай спадчыны, у гэтым годзе яшчэ плюс адзін. І гэта такое агульнае разуменне. Для такога больш пашырнага разумення гэтай тэмы вось дадалі, напрыклад, калядныя цары у спіс нематэрыяльнай спадчыны ЮНЕСКО. А што далей? Вось, гэта на нешта паўплывала ўвогуле? Гэта нашмат што паўплывала. Спачатку пра ЮНЕСКО. У нашым уяўленні, што ЮНЕСКО это вось некі там орган Парижа, які там усім кіруе. Што такое ЮНЕСКО? ЮНЕСКО складаецца з дзяржаў-удзельніц, іх 195. Вось дзяржавы падпісалі гэты міжнародны дагавор і вырашылі, што яны зрабілі вось такую арганізацыю ПраАН, якая будзе займацца пытаннямі
культуры, адукацыі, камунікацыі, гэтак далей. То бок гуманітарным вось гэтым спіскам. І насамрэч вось ЮНЕСКА і складаецца з гэтых дзяржаў. Самы галоўны орган ЮНЕСКА гэта генеральная канферэнцыя, якая там збіраецца раз у 3 гады і вырашае ўсе гэтыя пытанні. Але паколькі ў ЮНЕСКА шмат розных канвенцый, не толькі культурных, то вакол этих канвенцый вот у этой арганізацыі фарміруюцца секретарыяты. Но яны не кіруюць працэсамі, яны проста з'яўляюцца менеджерамі, якія вось ажыццяўляюць эту камунікацыю між краінамі і гэтак далей. А ўсе рашэнні прымаюць, калі в рамках канвенцыі, то гэта такі міжурадавы камітэт там па ахове в рамках адной канвенцыі і Генеральная асамблея і Генеральная канферэнцыя. Вось это такая арганізацыя. Але вось гэтыя спісы, яны існуюць не толькі в канвенцыі 2003 года аб ахове нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Мы ведаем самы такі больш вядомы спіс, гэта спіс сусветнай, прыроднай і культурнай спадчыны, які быў заснаваны в рамках канвенцыі 72 года. Вось яна так і называецца, аб абхове этой сусветнай спадчыны. Гэта толькі матэрыяльныя аб'екты, культурныя ландшафты і прыродныя аб'екты. І гэты спіс мае там больш 1000 найменняў, і ў гэты спіс краіна намінуе свае аб'екты, якія вось яны лічаць, што яны валодаюць такой універсальнай сусветнай каштоўнасцю, таму вартыя гэтага значення. Дакладна так в рамках канвенцыі 2003 года існуюць два асноўных спіса. Рэпрэзентатыўны спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны чалавецтва. Гэта спіс той спадчыны, якой, па сутнасці нічога не пагражае, яна ўжо перасякнула нейкія межы вось такіх невялікіх локусаў, традыцыйных рамак, яна актыўна развіваецца і набірае нават не толькі нацыянальны такі маштаб і мульцінацыянальны, таму што адзін і той жа элемент можа ўжо, як я ўжо той ж йогу, нават в еўрапейскім вось кантэксце існуе. А другі спіс, і ён для гэтай канвенцыі асноўны, таму што яна накіравана на захаванне гэтых элементаў нематэрыяльнай культурнай спадчыны, называецца спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны, якой патрабуецца тэрміновая ахова. Это значыць, што вось гэта спадчына, яна невялікая, у яе маленькая супольнасць. Вось калядныя цары і пагост у гэтым спісе, таму што там, вёска, там 100-200 чалавек, так? Вось гэта для міжнародным маштабе невялікая. Але вось гэта спадчына, мы вырашылі, што нам патрэбная міжнародная дапамога. В прыватнасці, каб далучыць нейкія сродкі для развіцця вось гэтай супольнасці, для таго, каб яна стала больш вядомай, таму што калі больш інфармацыі, калі мы больш ведаем пра эту спадчыну, то яна лепш захоўваецца. І, конечно, это яшчэ стымулятар. Калі які-небудзь аб'ект альбо элемент спадчыны пападае ў ЮНЕСКА, то вот дзяржава, яна мае абавязкі перед ЮНЕСКА. І па сутнасці яна падпісала міжнародны дагавор. І па нашаму заканадаўству міжнароднае заканадаўства вышэй, чым нацыянальнае. Яно мае прыярытэт перед нацыянальным. Это у нас в Конституцыі запісана, гэта запісана, дарэчы, ў Кодексе аб культуры. То бок, калі, напрыклад, некі нацыянальны закон уступае ў супярэчнасць з канвенцыяй, то дзейнічае канвенцыя. І гэта, конечно, стымулюе вось развіццю, мы маем пэўныя абавязкі перед ЮНЕСКА, і гэта прымушае дзяржаву ствараць некія механізмы. На сённяшні дзень гэта канвенцыя 2003 года, яна другая па папулярнасці канвенцыі ЮНЕСКА пасля канвенцыі 72 года. То бок яе падпісалі на сённяшні дзень, калі 195 краін свету в ЮНЕСКА, то яе падпісалі ўжо 186 краін свету. То бок яна даволі такая папулярная. І кожны год прыбавляецца. Чым яе папулярнасць? Таму што это не толькі зацвярджае некі статус краіны, в сэнсе, в міжнародным сэнсе, аўтарытэт можа быць. Але я так думаю, што гэта важны такі, і эфектыўны інструмент паказаць сваю адметнасць.
у міжнародным свеце, паказаць, што вось мы існуем, што ў нас вось ёсць такая культура. Это некі маркер вось, скажем, нацыянальнай ідэнтычнасці, можа быць, да? Аўтарытэта сярод іншых краін. Конечно, это палітычны інструмент у першую чаргу. То бок для гэтых элементаў не так важно, это важно, конечно, вось гэта прызнанне, але все ж таки для дзяржавы это прызнанне мае большее значение, чем для супольнасці. Вот мы приняли калядные цари, и я думаю, что это посприяло в неким сенсе развитию на культурном уровне, потому что, на жаль, вот в Беларусі, як і ў многіх пасавецкіх краінах, у нас вось немає вось гэтых міжсектаральных палітык. У нас вот лічыцца, раз гэта связана з культурай, то вось культура і павінна забяспечваць захаванасць, да? Вось гэтых аб'ектаў или элементаў спадчыны. Вылучаць сродкі, там, забяспечваць розныя інструменты для іх захавання, спрыяць папулярызацыі і гэтак далей. І што датычыцца, скажем, матэрыяльных аб'ектаў, то можа быць, ну, гэтых інструментаў і дастаткова. А нематэрыяльная спадчына, мы бачым, што яна закранае не толькі сферу культуры. Калі мы гаворым, напрыклад, пра любы элемент, ну, напрыклад, пра традыцыйныя веды і практыкі. Вось возьмем бортніцтва, да? Ну, разумееце, што вось мы не можам тут вырашыць некую палітыку толькі в рамках культуры, бо гэта зусім як бы і мала звязана з культурай. Таму што, напрыклад, бортнікі зацікаўлены ў тым, каб іх не ўрызалі там іх правы, каб яны нармальна сябе адчувалі ў лесе, да? Каб быў лясны кодекс, які існуе, быў не рэпрэсіўны ў дачыненні да іх. Ну, там, не знішчалі гэтыя дрэвы, не прымушалі іх мяняць месцы, лакацыі, гэтак далей. Яны зацікаўлены ў тым, каб вось гэтыя палі, якія сельскагаспадарчыя, якія да гэтага леса блізка знаходзяцца геаграфічна, каб на гэтых палях не было ніякіх вот хімічных тых інтэрвенцый, да? Каб там іх не вбухівалі туды тоны вось гэтых хімікалій, таму што дзікая пчала, з якой маю справу бортнікі, яна проста гіне. І калі там яе палёт 5 кіламетраў, то зразумела, што вось там некі рапс, это поле з рапсам засейваюцца з хімікаліямі, і пчала это гіне. Яны зацікаўлены ў тым, каб была хорошая экалогія. І ў многіх іншым яны зацікаўлены ў тым, каб іх там, ну, рэшце-рэшт, абаранялі іх правы інтэлектуальныя, каб была сертыфікацыя. Таму што вось гэты мёд, ён вельмі карысны. Яны не выкарыстоўваюць ні цукру, не чысцяць гэтыя вуллі, калоды, яны не чысцяць рознымі хімічнымі сродкамі. У іх няма доступа да металу, таму што не выкарыстоўваюць традыцыйную перегонку, як вось у звычайных вось пчаляроў. І гэты мёд павінен каштаваць дорага. І вось тут, конечно, вот гэта сертыфікацыя, як, напрыклад, у літоўцаў, там, у іншых народаў, яна вельмі зручна. І мы не можам это вырашыць в рамках толькі культурнага заканадаўства. А вось міжсектаральнай палітыкі не існуе, на жаль. І в этом-то вся праблема. Нема разумення, што вось для гэта важна. Напрыклад, што у літоўцаў, там, в Ірландіі, у літоўцаў, в Шатландіі зараз цэлая праграма нацыянальная па адраджэнню традыцыйных відаў жывёл. І вось, здаецца, пры чым тут культура? А пры тым, што з гэтымі жывёламі вельмі многа звязана розных праяў, вось якраз нематэрыяльнай культуры. Той жа Лукашенко, напрыклад, яму падарылі чырвоную каровку, да, якая з'яўляецца традыцыйнай для Беларусі, і якіх засталося мала вельмі. Вось, но тым не менш, вось, мы ведаем, як вось гэтыя рэчы ўзаемасвязаны. Напрыклад, чаму Сардзінія з'яўляецца такім рэгіёнам, дзе больш за ўсё вось іх доўгажыхароў. І гэта таксама нематэрыяльная спадчына. Таму што там хорошая экалогія, таму што там існуе якраз вось такая традыцыйная культура, заснаваная на традыцыйнай ежы, на вырабу гэтай ежы, на выкарыстанні прадуктаў, на захаванне біоразнастайнасці. І вось гэта нематэрыяльная спадчына.
каб вы разумелі, да? То бок нематэрыяльная спадчына, яна вельмі мае універсальны характар, і яна вельмі важная для захавання цывілізацыі насамрэч, таму што заснаваная на ведах аб прыродзе, аб чалавеку, на народнай медыцыне, якая связана якраз з прыродай, і на вось такім гарманічным існаванні. Гэтыя спіскі гэта не панацэя для захавання, да? Вось што я хацела падвесці вынік, а ўсё ж такі палітыка, дзяржаўная палітыка, разуменне таго, наколькі это важна для нацыі, да? Вось, якая ахоплівае зноў жа не толькі культурны сектар, а все астатнія сектары, яна якраз вот з'яўляецца асноўнай для захавання вот гэтай нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Наконт спісу я яшчэ хацеў падкінуць пытанне, што існуе яшчэ спіс гісторыка-культурнай каштоўнасцей, падзел нематэрыяльная спадчына. Пытаўся спачатку пра ЮНЕСКА і што ўвогуле атрымалі тыя шкалядныя цэры ад гэтага. І мне такое тое ж самае пытанне адносна нацыянальнага гэтага спіса. Вось ёсць там дзве катэгорыі А і Б, напрыклад. У катэгорыі А я паглядзеў 45 найменняў гэтай нематэрыяльнай спадчыны. Вось што гэта дае? Вось, дадалі ў гэты спіс. Па-першае пытанне, канешне, а чаму менавіта гэта дадалі? То бок гэта на думку дзяржавы гэты спадчына мае каштоўнасць, я так мяркую. А вось другое пытанне, дадалі, а далей што? Можна тады вылучыць нейкія сродкі з бюджэта, каб Дом культуры правёў нейкі абрад? Значит, живая спадчына — это не то, что проводит там Дом культуры, да? Что все ж таки жыве, існуе в рамках вот целой супольнасці. Калі мы брали в спіс там все, что проводзяць Дамы культуры, і наколькі яны там займаюцца больш міфалогіяй, чым захаваннем, это іншая справа. Все ж таки вот это гістарычны аспект, да, і выяўленне таго, што з'яўляецца, скажем, некай жывой традыцыі, нягледзячы на то, ёсць там Дом культуры ці няма, в некаторых вёсках тыпа пагоста там і па сутнасці школы няма, да? І Дом культуры — это вельмі умоўная такая з'ява, таму што адна крыша захавалася, бібліятэка. Гэта канвенцыя якраз пабудавана на іншым прынцыпе. Вось гэта стварэнне тых інвентароў. Спачатку пра гэта скажу, потом пра беларускія рэаліі. Яно заснавана на тым, што весь працэс павінен ісці снізу вверх. Супольнасць там жадае, значит, падае некую заявку, пачынаецца працэс падрыхтоўкі, і самі людзі, не эксперты, не там прадстаўнікі Міністэрства культуры, а мясцовыя людзі. Вы ведаеце, што сёння краіна, яна ўсё ж такі досыць адукаваная, і в вёсцы жывуць там не дзядулі з бабулямі, як мы привыклі думаць, а жывуць настаўнікі, жывуць там адукаваныя людзі. Кожны раз гэта по-рознаму адбываецца. Это можа быць хто-то з дамоў рамёстваў, хто-то з рамеснікаў. Гэта можа быць хто-то з настаўнікаў, які просто займаецца краязнаўцам, ініцыюе гэты працэс і запаўняе гэту форму і гэтак далей. І справа ў тым, што калі Беларусь ратыфікавала эту канвенцыю, то доўга былі такая дыскусія сярод экспертаў, сярод розных там людзей, таксама прадстаўнікоў няўрадавых арганізацый, што мы будзем рабіць, як мы это будзем рабіць. І вырашылі, што для таго, каб пазбегнуць вот это адміністратыўнага ресурса, то мы створым такую сетку, якую ўвайшлі вось гэтыя няўрадавыя арганізацыі і эксперты з розных там экспертных цэнтраў, інстытуцый, акадэмій навук, і стварылі такую як бы сетку, куды улілись гэтыя цэнтры, абласныя цэнтры, якія сталі куратарамі гэтых працэсаў, і падключылі ўсе магчымыя дамы рамёстваў, якія проста існавалі, плюс майстры, плюс розныя арганізацыі, тыпа саюза майстроў і так далей. І вось гэты працэс, ён якраз будаваўся по такому сеткаваму прынцыпу. І стварылі як бы тыпа сакратарыята, аддзел інвентаря, які працаваў уже канкрэтна з вот гэтымі носьбітамі, да? І дапамагаў далучыць экспертаў, і кожны файл можа рыхтавацца там год ці два, таму што асноўны прынцып, не эксперты вось гэты складаюць гэтую анкету, запаўняюць, а самі людзі. І, напрыклад, у нас, што датычыцца царей, то там ініцыятарам быў механізатар,
Георгій Ціманаў, да, які сёння вядзе эту школу, які навучае вось гэтых дзяцей пры клубе, таму што ён з дзяцінства па сутнасці гэтым вот ён носьбіт, да, ён это все запомніў, ён все гэта аднавіў. Ён дастаў там фотаздымкі, пачаў аднаўляць гэтыя касцюмы, стварыў гурт, быў і царём Максімілянам, і царём Мамаем, прайшоў усе гэтыя этапы. Я такіх людзей шмат вот магу назваць, якія, можа быць, і адукацыі часам не мелі, але да іх пасля яны вось валодаюць такім арганізатарскай такой вось здольнасцю і аўтарытэтам. Ну і тая ж Кацярына Алексеевна, напрыклад, Панченя з вёскі Пагос. Ну вось, это просты чалавек. І калі б не яна, то про это абряд ніхто б не ведаў. І в прынцыпе, калі б не Кацярына Алексеевна, якая ўсё жыццё падтрымлівала, якая стварала эту ауру каштоўнасці, таму што што такое спадчына? Ну это канструкт. То есть некія людзі гэты канструкт ствараюць і падтрымліваюць. І вось яна стварыла такую як бы упэўненасць, не толькі яна адна, тое, што это вельмі важная каштоўнасць. Яна не толькі для вёскі Пагост. Так што в этой канвенцыі так і было. Што сёння робіцца? Думаю, што сёння этой сеткі, таму што шмат і экспертаў з'ехала, і па сутнасці і сама структура інвентаря, яна ўжо там сышлі людзі. Карацей, весь гэты працэс, ён ужо, думаю, трымаецца на адміністратыўным ресурсе, шкада. Што гэта дае? Ну, гэта дае шмат. Найперш, гэта прывяло да таго, вось вся эта дзейнасць, якая пачалась, па сутнасці, з 2009 года, як першы элемент увайшоў, як мы сталі актыўна працаваць у міжрадавым камітэце, як краіна, першы элемент атрымаў у нас вось гэты статус ЮНЕСКО. І пачала стварацца эта сістэма, мы атрымалі грант ад ЮНЕСКО, вось, і стварылі свой базу даных, нацыянальны інвентарь. Вось, пасля пачалась 2 гады, былі тренінгі на ўзроўні там усіх вылучаных локусаў, вось, звязаных з нематэрыяльнай культурнай спадчынай, на ўзроўні раёнаў, абласцей і гэтак далей. Далей было шмат такіх таксама круглых сталоў, варкшопаў, вось, якія дапамаглі, каб запрацавала вось гэта сетка створаная. Но самае галоўнае, гэта прывяло да вось такой самаідэнтыфікацыі рэгіёнаў. То есть, калі спачатку проста ездзілі, тлумачылі, як гэта важна, шукалі нейкіх людзей, там вось мы ўжо ведалі прыкладна, і в экспедыцыях выяўлялі, дзе, скажем, вось вельмі цікавыя такія некія элементы, якія мы маглі б вось далучыць да гэтага спіса, то гэта пасля стварыла вось такі працэс самаідэнтыфікацыі рэгіёнаў, якія таксама задумались. А мы вось там, скажем, чаму ў Гомельскай вобласці ўжо, допустим, 4, скажем, элемента, а вось мы, у нас нічога. І пачаўся працэс вось вельмі важны, я так думаю, для вот гэтага самавызначэння рэгіянальнага в культурным сэнсе. І как бы вынік вось гэтага павінен быць такі, што калі ты прыязджаеш у Беларусь, то як в Італіі, да? То есть, што мы маглі б рабіць вось гэтыя тыя ж кулінарныя туры, тыя ж там сырныя туры там, или яшчэ, і знаёміцца з гэтай кухняй не толькі а-ля нацыянальнай, в некім там рэстаране, а з кухняй рэгіёна, з мясцовай, мы маглі б бачыць іх культуру, іх рамёствы, якія не падобныя, скажем, на іншы рэгіён. І гэта все, конечно, такі трывалы фундамент для агульнай некай нацыянальнай вось гэтай культурнай памяці стварала. І много в этом сэнсе шмат было зроблена. І правда, гэты працэс, ён як бы быў запущены, ён актыўна працаваў праз сістэму вось гэтых неўрадавых арганізацый, якія працавалі на грамадскім узроўні. Што датычыцца вось беларускага вопыту, у нас, на жаль, па заканадаўству як бы атрымаецца, што ў нас існуе як бы 2 спіса нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Спачатку яна пападае ў нацыянальны інвентарь, вось у гэту базу, далей намінуецца у дзяржаўны спіс гісторыка-культурнай спадчыны, які ў нас адзін. Што такія гэтыя нацыянальныя спісы? Я б гэта назвала, такім, як бы, выкарыстоўваючы вось гэту тэрміналогію Нара, французскага даследчыка ў галіне памяці, што гэта такія афіцыяльныя месцы памяці, так, вось, культурнай памяці.
на якія фарміруюцца на ўзроўні дзяржавы. Вось мы выключаем пэўны элемент, но это или аб'екты, но это не значит, что, скажем, гэтым мы абмяжоўваемся, так? Ну, таму што іх намнога больш тое, што люди лічаць культурнымі каштоўнасцямі. Но это норм для кожнай краіны. Наше заканадаўства, вось гэты кодэкс культуры, ён у той часткі, якая датычыцца аховы гісторыка-культурнай спадчыны, ён не заўсёды карэлюецца з канвенцыямі ЮНЕСКО. Но я уже сказала, что у нас існуе прыярытэт міжнароднага права, і мы вельмі лёгка вот у гэтай палітыкі дзяржаўнай замянялі. Калі штосьці не прапісана ў законе, то прапісана ў канвенцыі, мы, значит, вось выкарыстоўваем вот гэтыя нормы канвенцыі. Это было нормально. Што датычыцца спіса вось гэтай катэгорыі, спіса нематэрыяльнай культурнай спадчыны, на гэтым можам убачыць вот эту эвалюцыю, як гэты спіс фарміраваўся з 92-го года, як узнік вось гэты першы закон аб ахове гісторыка-культурнай спадчыны. І тады это вельмі быў прагрэсіўны закон, я павінна сказаць, таму што ён поўнасцю памяняў вось гэту парадыгму. Там былі помнікі, да? А тут стала гісторыка-культурная спадчына. Ён як бы дэманстраваў нашу прывязку да міжнароднага заканадаўства, да еўрапейскай вось гэтай традыцыі. І уже ў гэтым законе, што в 92-м годзе былі прапісаны як бы две важныя катэгорыі: матэрыяльная і духовная спадчына. Пасля падпісання 2003 года вось гэта духовная спадчына, яна была проста зменена іншым, но практычна не адбылося змен вось у самім кантэксце гэтага закона. І атрымалася, што вось шмат нестыковак. Напрыклад, в гэты як бы спіс духовнай спадчыны былі ўключаны 45 геральдычных аб'ектаў. Што значыць геральдычных аб'ектаў? То бок на той час, калі мы фарміравалі некі свой канцэпт памяці, то мы, это, значит, Республика Беларусь, мы вырашылі, што для нас важна унесці вось гэту геральдыку, топаніміку, да, і даць ім некі статус, некіх спадчыннай каштоўнасці, да, таму што у нас закон аб каштоўнасцях. І это правильно. І нават я на сённяшні дзень лічу, што это правильно. Таму што, зыходзячы з тых вось сучасных рэалій, я нават вельмі рада, што это 45 аб'ектаў, і не толькі там геральдычных, но вось та ж пагоня, да? Ну, это таксама геральдычны знак. Но там ёсць і топаніміка, топанімічныя аб'екты, яны ўключаны, взяты пад ахову. Все астатнія вот элементы, іх сёння больш 130, там 136, по-моему, гэта тое, што ўжо пасля падпісання канвенцыі адбывалася. То есть вось яны якраз больш адпавядаюць сэнсу канвенцыі, духу канвенцыі. Это якраз яны все былі намініраваны ў той парадыгме, якая і прапісана вот в рамках канвенцыі. Што яшчэ дае вось упісанне ў гэтыя ахоўныя спісы? Конечно, такую ці сякую ахову. Ну, найперш ідэнтыфікацыю, дакументацыю, да? Таму што я ўжо сказала, чым больш мы ведаем пра спадчыну, тым лепш мы і ахоўваем. Другое, папулярызацыю. Таксама важна. Таму што калі сродкі масавай інфармацыі, там іншыя вось падключаюцца, іншыя інструменты візуалізацыі вось гэтай спадчыны, напрыклад, той выдатны серыял, які быў на БТ, называўся «Жывая культура», ён вось якраз прапагандаваў усе вось гэтыя элементы, ўключаныя ў спіс гісторыка-культурнай спадчыны. Конечно, гэта ўсё пэўнай ці іншай ступені, я ўжо сказала, што не было міжсектаральнай палітыкі, але яно адлюстравана было і в адукацыйных нейкіх працэсах, праграмах, і гэта таксама плюс. Гэта спрыяла развіццю грамадзянскай супольнасці, конечно, таму што шмат вось няўрадавых арганізацый пасля 2003 года узніклі, якія менавіта вось практыкавалі розныя формы нематэрыяльнай культурнай спадчыны і далучалі да гэтага працэсу вось носьбітаў. Так што это хорошы працэс. Там ёсць сваі недахопы, якія характэрны для ўсіх спісаў ЮНЕСКО, нацыянальных, там лакальных і гэтак далей. Это тое, што мы нейкім чынам універсалізуем вось гэту спадчыну, да? Там навязваем некія бренды, ярлыкі.
І гэта часта прыводзіць альбо да апрапрыяцыі, калі няма заканадаўства, ці да, скажам, камерцыялізацыі. Или часам до фалькларызацыі, напрыклад. Што такое фалькларызацыя? Гэта калі мы замест падтрымкі вось нейкіх жывых там элементаў пачынаем фарміраваць вось некія сваі прыдуманыя для публікі варыянты вось этой спадчыны, да? То есть мы вось выцягваем гэтых носьбітаў на эксплуатуем іх на розных фестывалях типа дажынкі, хаця яны не артысты, яны не хочуць гэтага. Мы эксплуатуем рамеснікаў няшчадна і часта проста колькі такіх выпадкаў, калі ты дамы рамёстваў працуюць не для таго, каб атрымаць даход, а для таго, каб задаволіць там, напрыклад, мясцовыя ўлады, вось іх там прыхаці, вось на розных там святах і гэтак далей. Ну или калі, напрыклад, мы там клубнымі формамі заменяем жывую культуру. І вось на гэта павінна быць накіравана вось гэта палітыка па ахове вось інтэлектуальных правоў. Ну, на жаль, вот этой палітыкі, нягледзячы на то, што Рэспубліка Беларусь ратыфікавала все вось гэтыя ініцыятывы ў галіне заканадаўства WIPO, то есть сусветнай арганізацыі па ахове интеллектуальных правов, например, вот у нас в Республике Беларусь закон об географичных найменнях. А кто им користается? Хоть один приклад есть? Нема. А что такое географичное наймение? Для нематериальной спадчыны это вельмі хороший инструмент. Например, адельская кухня. Да, вось ёсць вёска Адельск, у якой такая цікавая кухня, симбиоз там польской, габрэйской, белорусской кухни. И надание вот этого статуса, конечно, бы сприяло развитию вёски, да, потому что можно же было открывать разные там всякие, выкарыстоўваць это инструменты и выкарыстоўваць там, те же рестораны могли платить некую вось сумму за выкарыстанне той, як это робится в той же Италии или Испании или там во Франции. Или у нас есть, оказывается, закон об ахове коллективных правоў. Вот гэта я для себя открыла просто. І ён таксама не працуе, тому што у нас калектыўныя правы ніяк не абараняюцца. Ну, не могу сказаць ніяк, это было б неправда. Напрыклад, калі калектыў атрымлівае крышку вось ўсё ж такі працуе. Напрыклад, калі гаворка ідзе пра калектыў, які валодае там званнем народнага. Но это зноў жа калектыў, вось гэта зноў некі адміністратыўны ресурс, то бок вось і зноў мы натыкаемся вось на гэты кантроль і на такую жорсткую каардынацыю з боку вось органаў улады, замест таго, каб вось ўсё ж такі даць некую свабоду для носьбітаў і толькі абараніўшы вось ўсё ж такі і сертыфікацыяй, патэнтамі там і шмат іншымі інструментамі, якія існуюць вось іх правы. Не казаць, што мы можам наўпрост назіраць, фактычна ж людзі могуць самі нешта рабіць, то бок калі дзяржава не робіць, то можна рабіць знізу. І вось я хацеў запытаць наконт таго ж інвентара, той нематэрыяльнай спадчыны, якую не ініцыявалі знізу, і фактычна мы пра яе не ведаем, яе няма ні ў спісе інвентара жывой спадчыны, ні ў спісе гісторыка-культурных каштоўнасцей. То бок яна дзесьці ў нейкіх вёсках яшчэ можа існаваць, нейкія там практыкі, нейкія абрады. Што б вы параілі зрабіць людзям, якія вось хацелі б увогуле так адкрыць нешта новае, дадаць нешта новае ў інвентар? Ёсць нейкі механізм ўсё ж такі, ён ужо працуе там той жа Беларусі, так? І ён не спыніўся. Просто я боюсь, что вот ва ўмовах такого, як сказать, тотального контроля и такого моцнага административного ресурса это не будзе так, як хацелася. І што можа быць вось гэта наадварот, калі гэта яшчэ існуе ў такім некім вольным парадку, да, то есть люди вот збіраюцца там нешта робяць, вот як, напрыклад, в гарадах, да, там існуюць яшчэ танцевальныя клубы вось па сённяшні дзень. І кожны думае, лепш все ж таки не звязвацца з дзяржавай, тады менш будуць умешвацца і гэты адміністратыўны ресурс не будзе так уплываць, інакш это все можа привесці да знікнення самих элементов. Поэтому я думаю, что лепш просто не перашкаджаць. Я кажу, что я уже пережила вось як бы і савецкія часы, калі все забаранялось і калі гэта просто было немагчыма. І тым не менш гэта існавала.
тых ці іншых формах яно існавала, таму што вось гэта творчасць людзей яе просто нельга задушыць, яна ўсё роўна будзе існаваць. І я ўжо кажу і пра розныя рамёствы і пра тыя ж вясковыя там святы, калі проста збіраюцца, і там, скажам, пра традыцыю калядавання і традыцыю валачобніцы і традыцыі, там самыя розныя традыцыі, якія яшчэ існуюць у нейкіх традыцыйных локусах. Вось. Ну, я б параіла проста развіваць гэта і в рамках гарадоў, таксама в рамках гарадской культуры. І хачу яшчэ раз нагадаць, што гэта ўсё не зводзіцца да вясковай культуры, таму што калі мы паглядзім той жа спіскі ЮНЕСКА, мы паглядзім, якія там самыя розныя элементы, там вельмі шмат якраз элементаў спадчыны, якія звязаны з горадам, з гарадской культурай. І зноў жа трэба звярнуць увагу не толькі на беларускую спадчыну, не толькі на спадчыну тытульнай нацыі, таму што ёсць і габрэйская спадчына, і вось вельмі цікавыя вось такія праявы, таксама творчыя праявы традыцыйнай культуры ёсць у беларускіх татар. Тым ліку і святы, і абрады, і кухня, і гэтак далей. Так што тут мне проста самае важнае для мяне это ўсё ж такі не перашкаджаць, не ўмешвацца, не залішне кантраляваць, вось проста даць свабоду для развіцця вось творчасці чалавека, для вось такіх ініцыятыў. То і неправда, што моладзь не цягнецца да гэтага. Моладзь цягнецца да гэтага, таму што яны адчуваюць, што вось гэта іх карані, гэта іх сувязь з продкамі, з той культурай, да якой яны сябе адносяць. Часта вось сама нематэрыяльная культура, яна настолькі, як бы сказаць, выразная, яна настолькі глыбокая, што яна з'яўляецца яшчэ большым там ідэнтыфікатарам вось такой нацыянальнай памяці, нацыянальнай ідэнтычнасці, чым, скажам, некія матэрыяльныя аб'екты. Самае галоўнае, каб моладзь адчувала сябе захавальнікамі. Не проста выкарыстоўвала это ўсё, а яшчэ разумела, што на кожным з нас вось ляжыць велізарная адказнасць захаваць гэта для сваіх дзяцей. І гэта не патрабуе вялікіх сродкаў. Таму што давайце звернемся да сваёй сям'і, да вось той культуры, якая там, скажем, перадавалася вам ад сваіх продкаў, і пастараемся это ўсё ж такі нейкім чынам захаваць для сваіх дзяцей, перадаць. Хацела яшчэ дадаць наконт там не перашкаджання, але ж існуюць розныя пагрозы не з боку вось уласнаручных некага ўмешательства, но проста таго, што свет глобалізуецца. Я правяду прыклад. Там, гады 2 таму, здаецца, размаўляў і запісваў эпізод з Тацянай Васільевнай Валодзінай. Яна ўзгадвала, што якраз там вось адносна нядаўна нашай тады размовы яна была ў Дзятлаўскім раёне на юраўскім абрадзе. І яна кажа, што вось гэта для яе было нейкі такі як цвік у сэрцы, бо там мусіла быць карова, але яна была фанерная карова, бо наўпрост ад таго, што людзі каров не трымаюць у гаспадарцы. І вось тут быццам бы і няма што зрабіць з гэтым. Не прымусіш трымаць карову для абрада на всю вёску, а з іншага боку быццам бы і людзі ўсе хочуць і правесці гэты абрад. І вось што з гэтым рабіць? Мадыфікаваць пад сучасны сусвет абрады? Я не думаю, што ёсць нейкія там інструкцыі, што нам з гэтым рабіць. Я думаю, што вось зноў жа это трэба неяк асэнсаваць. Для нас важна вот эта карова. Калі для нас важна эта карова, да, як для нас важна там было не нам, а вот тым вучоным, якія захавалі зубра. Ім трэба было гэта ўзнавіць там з ДНК, вось на падставе мінімум нейкіх дадзеных, да, і вось яны это ўсё і ўзнавілі, і сёння эта папуляцыя настолькі вялікая, што мы яе прадаём, там розныя самыя іншыя краіны. Так вось, это не толькі эксперты павінны ўсвядоміць, што вось эта карова такая важная, а усвядоміць супольнасць, што вот тады іх абрад, там, скажем, збедняецца, што ён несапраўдны, так? Вось, што вось трэба нешта рабіць. І яны знойдуць варыянты, як гэта зрабіць, да? То бок з'явяцца людзі, якія будуць там вырошчваць гэтых кароў, якія завядуць эту карову. Ну, я не ведаю.
Но это просто працэс, які нельга рэгуляваць, да? Толькі трэба, можа быць, тлумачыць людзям, праводзіць некую адукацыю. В этом працэсе захавання спадчыны нематэрыяльнай не можа быць ніякіх рэгулятыўных інструментаў, акрамя тых, якія сама супольнасць устанавливает, да? Я вам рассказывала, калі там ёсць нейкія забароны доступу или там вось есть некія важныя рэчы, якія абавязкова вот тыя каноны, якія абавязкова павінны прысутнічаць, і яны ахоўваюцца вось гэтай супольнасцю. Вельмі важна. Но это вот такія рэгулятыўныя інструменты, якія в рамках толькі вось гэтых супольнасцей, носьбітаў, практыках і гэтак далей. І яны толькі тады працуюць. А хтосьці прыедзе і зверху скажа: так не бывае. Так просто не бывае. І мы павінны прыйсці да той думкі, што частка проста вось гэтых элементаў яна знікне. Яна знікне, таму што не будзе патрэбы ў тых вось людзях, якіх мы можам назваць не проста носьбітамі і практыкамі, а тыя людзі, якія, можна сказаць, калі мы гаворым в рамках там юрыдычнага права, з'яўляюцца яе ўладальнікамі. Вось яны это калектывы, якія валодаюць. Яны палічылі, што гэта ім не надо, или просто гэтыя калектывы разбураны, спадчына знікае. І нічого з гэтым нельга зрабіць. Не закансерваваць, не адрэставраваць, як з матэрыяльнымі аб'ектамі. Но частка трансфармуецца, адаптуецца, на то яна і жывая спадчына. Яна адаптуецца альбо цалкам, альбо ў некіх іншых формах. Скажам, калі страчаны танцы там некай правінцыі, то яны могуць лёгка, дзякуючы вось тым, скажам, базам даных, экспертам, асобным людзям, вось энтузіастам, яны могуць цалкам аднавіцца в суседнім горадзе і в выглядзе клуба, так сказаць. Ці, напрыклад, выцінанка. Вось яна такія прыклады вот чыста народнай культуры, выцінанцы, захаваліся, можа быць, у Любанскім раёне, і то носьбіты вельмі ўжо старыя. Ёсць прыклады в Івацельскім раёне, калі яна частка, скажем, просто такой народнай традыцыі. В асноўным это сёння мы кажам пра школы, пра маладзечанскую школу, пра рэгіянальныя іншыя школы, вось пра універсітэты, якія вот праводзяць эту адукацыю, да, там, і в галіне вось гэтых народных традыцыйных рамёстваў і гэтак далей. Но мы не можам сказаць, што эта культура сышла, правильно? Таму што гэта рамяство існуе. Яно набыло нейкія новыя формы, но дзякуючы вось гэтым школам, прыватнасці маладзечанскай школы, якая вось гэту традыцыю захоўвае, якая вось гэтыя рамкі устанавіла ўжо в сістэму адукацыі і строга за гэтым сочыць, каб все ж таки не толькі развівалась вот там, скажем, contemporary art, да, а все ж таки захоўвалася вось гэта традыцыйная выцінанка, заснаваная на гэтых народных каранях. Ну і гэтак далей. Калі не будуць знікаць вось гэтыя локусы, калі мы гаворым пра традыцыйную культуру, калі яны будуць развівацца, вёска будзе развівацца, будзе існаваць школа, будзе існаваць той жа клуб, як бы мы яго не крытыкавалі, но это все ж таки тое, што згуртоўвае вось гэту супольнасць. Будуць існаваць нейкія людзі, якія, я ўжо сказала, мы можам назваць іх носьбітамі, таму што вось яны сапраўды захавальнікі вось гэтай культуры і транслятары гэтай культуры. Яны перадаюць гэтыя з'явы. Будзе далучацца молад, то мы можам сказаць, што такім чынам мы захаваем гэтыя локусы. Калі это яшчэ дзяржава вось будзе спрыяць і будзе зацікаўлена ў захаванні гэтых традыцыйных локусаў. Калі не, значыць, все это будзе просто ўжо існаваць зусім в іншых формах. Але многае з гэтага захоўваецца. Напрыклад, ёсць такія элементы, якія, як сказаць, вельмі лёгка адаптуюцца. Тая ж ежа. Па-першае, на ўзроўні прызнання. То есть мы ўсе кажам, што мы там сябе ідэнтыфікуем з дранікам. Мы можам просто спрачацца з мукой, без мукі, неважна. Но нават сама спрэчка гаворыць пра тое, што для нас это важна. Да? Вось з мукой яны будуць ці без мукі. Но якраз ежа, яна лёгка нават в глобальных варыянтах з улікам таго, што мы ўсё роўна на ўзроўні і фізіялагічным, і эмацыянальным, і ўсё роўна прывязаны да сваёй кухні. Мы можам там паспрабаваць любую, но нас заўсёды цягне ўсё роўна да сваёй кухні. Яна пры ўмове яшчэ спецыяльнай палітыкі, вось, конечно, яна можа быць просто
расквітнець. Ёсць міжнародныя механізмы заканадаўчыя, та ж дэкларацыя аб культурнай разнастайнасці і шмат іншых дакументаў, якія не даюць ўсё ж такі разгуляцца вось гэтай глобалізацыі. І ідзе працэс вось іншы, ён кантраверсійны працэс. З аднаго боку, як бы клас, эканоміка глобалізуецца, рынок таксама спрыяе развіццю грамадства, гарадоў, вёсак і гэтак далей. І это класна, таму што тая ж глобалізацыя, яна будзе спрыяць развіццю вёскі за кошт інфраструктуры развіцця, за кошт там каранення нейкіх новых тэхналогій. А з другого боку, ідзе такі кантраверсійны працэс у грамадстве ва ўсім свеце, ён таксама глобальны. Это ўсё ж такі вяртанне да каранёў, это захаванне вось гэтых нейкіх культурных праяў, захаванне сваёй ідэнтычнасці. Калі б гэтага не было, то не было б у ЮНЕСКО вось гэтых спрэчак пастаянных. А што важна, а што не важна, што маё, што не маё. У сербаў вось ёсць такі класны фільм, не ў сербаў, болгары знялі, балгарскі рэжысёр і журналістка, ён называецца «Чыя гэта песня?». І сутнасць это дакументальны фільм, ён гадоў 10 нават намінацыю, ён намінаваўся на Сербіі, ёсць такі фестываль этнаграфічнага кіно і атрымаў вось некую ўзнагароду. І гэта фільм пра тое, што вось і журналіст, і рэжысёр, яны задумваліся. Вось яна сядзіць у кавярні в Сафіі і пачула песню. Кажа, вось гэта класна, я на гэтай песні вырасла. А выконваў гэта сербскі гурт. І яны праехалі па ўсіх Балканах і так, значит, і выяснялі, а чыя ж гэта песня? І выяснілася, што гэта песня нават у Турцыі таксама лічыцца сваёй турецкай нацыянальнай народнай песняй. Но кожны раз яна захоўвалась мелодыя, захоўваўся рытм, але змянялі словы. І в адным выпадку яна была проста ваенным маршам, у другім песняй пра каханне. І вот вельмі важнае пытанне, чыя гэта песня? Таму што паняцце унікальнага до нематэрыяльнай культурнай спадчыны не адносіцца, таксама як паняцце аўтэнтычны. Таму што нічога унікальнага не можа быць. Унікальны для конкретной супольнасці, для іх унікальны. Таму што это связано з іх вось адметнасцю, з іх ідэнтычнасцю, з іх разуменнем вось спадчыны. Вось вы кажаце, і быццам бы і патэнцыял вялікі, і нематэрыяльная спадчына гэта тое, што паступова развіваецца, там трансфармуецца неяк, а з іншага боку ёсць геапалітычны складнік і ёсць быццам бы рознага кшталту акалічнасці, якія могуць паўплываць негатыўна. Ось, на вашу думку, нам ёсць увогуле за што хвалявацца па пытанню нематэрыяльнай спадчыны Беларусі? Якія перспектывы? Перспектывы, па-першае, яны звязаны не толькі, там, скажем, толькі з беларускай гісторыяй, да? То есть з беларускім сучасным кантэкстам, а з тымі працэсамі, якія ва ўсім свеце адбываюцца. Такія глобальныя трансфармацыі, якія, в прынцыпе, закранулі ўвесь свет. І, конечно, тут шмат пагроз існуе для нематэрыяльнай культурнай спадчыны, улічваючы такі характар вось вельмі ўражлівы. А з другога боку, абсалютна беларуская гісторыя. Это міграцыя, это раздзяленне грамадства, это моцная урбанізацыя, калі там літаральна за 30 год 80% з 30% вось стала 80 жыхароў гарадоў. І это змяніла абсалютна кантэкст. І трэба спецыяльныя нейкія праграмы з гэтым працаваць, дэмаграфічныя праблемы. Конечно, палітыка кіравання, вось адсутнасць нейкіх дэмакратычных вось такіх магчымасцей для развіцця этого патэнцыяла. І конечно, это все пагрозы. Конечно, я уже сказала, што частка элементаў, яны, як птушка Фенікс, яны просто лёгка адаптуюцца, адраджаюцца. Але больш хвалююць існаванне гэтых лакальных традыцый, якія звязаны непасрэдна з свястковай культурай. Тут, мне здаецца, все, пачынаючы ад дыялекта да нейкіх аспектаў культурнай памяці, яны найбольш будуць падвержаны і найбольш знаходзяцца пад пагрозай як разнікнення. Так што тут трэба задумацца пра іншы аспекты, лічбаванне,
і каб захаваць все ж таки саму з'яву, нават яе, скажем, дакументальны нейкі візуальны характар, Таму што калі мы гэта маем, то мы тоже з цягам часу можам гэта адрадзіць, зрабіць шмат запісаў, а з другого боку яшчэ і, скажем, гэта папулярызацыя вось гэтай культуры сярод моладзі, таму што калі яна не будзе звязана з пэўным локусам, то яна будзе існаваць у нейкіх іншых формах, што таксама не так уже і дрэнна, да? Таму што на ўзроўні вось гэтых песенных скарбаў, то спеўных скарбаў, таму што там вельмі такая прыгожая спеўная традыцыя на ўзроўні кухні, на ўзроўні нейкіх там, скажем, вот этих сторітэлінг, гісторій, міфалогіі. Ну, і гэта таксама добра, таму што гэта все равно не знікае з нацыянальнай памяці. Вось, такім чынам. А колькі год вы ўжо ў тэме нематэрыяльнай спадчыны? Справа ў тым, што так склалася жыццё, што калі падпісалі эту канвенцыю, то не было эксперта. Вось і тут патрэбен быць чалавек не экспертам фальклора, а эксперт хутчэй у спадчыны і з веданнем англійскай мовы, з уменнем працаваць там у розных структурах міжнародных. І вот тады нацыянальную камісію ЮНЕСКО ўзначальваў такі выдатны чалавек, як Владимир Григорьевич Часны, дыпламат, просто чалавек, які немаверна многа зрабіў для беларускай культуры, які разумеў, што трэба для Беларусі, як яе прасоўваць на міжнародным узроўні. І вось у 2006 годзе мяне просто запрасілі, таму што Міністэрства замежных спраў, а тым больш Міністэрства культуры просто не ведалі, што з гэтым рабіць. То есть, як бы мы вельмі лёгка падпісалі эту канвенцыю. Адныя з першых краін вось, і ўвайшлі вось гэты міжрадавы камітэт, і трэба было там працаваць. І калі мяне туды пасылалі, то мне сказалі: вось, разумееш, от першае пасяджэнне этого камітэта, і Рэспубліка Беларусь нічога там ніяк не праяўлялась. І твоя задача просто выступаць по кожнаму пытанню. І больш нічога не ведала пра гэта. І я, конечно, поехала, и я была в неким шоку, потому что у меня такое конкретное задание. Я просто там не спала ночами, вывучала все это международные документы, думала, як мне тут от Республики Беларусь. Врешті они были задоволены, что в протоколе, який ЮНЕСКО дослала Министерству замежных справ, там было позначено: вот Республика Беларусь по таким-то питанням ось сказала там то-то. Я зразумела праз 2 гады, што гэта не столькі экспертная справа, а гэта дыпламатыя. Хаця там працавала шмат экспертаў, это было вельмі карысна таксама. І пасля гэтага пачаўся наш працэс. Вось, то есть у 2009 я правяла першы элемент. Я далей зрабіла, у нас уже быў аддзел при Інстытуце культуры Беларусі, які называўся аддзел па ахове гісторыка-культурнай спадчыны, но мы займаліся міжнароднай палітыкай, працавалі в асноўным з ЮНЕСКО, Саветам Европы, там, ну, самымі рознымі структурамі. І па сутнасці мы выйгралі гэты грант, пачалі ствараць інвентарь вось у Інстытуце культуры Беларусі, увесь гэты працэс. Так што з 2006 года я была ў гэта ўцягнута. І ў 2020 годзе я яшчэ была экспертам ад Рэспублікі Беларусь у міжурадавым камітэце па ахове гісторыка-культурнай спадчыны. І мой элемент, вось, дзе я яшчэ актыўна яго праводзіла, это было культура борніцтва. У 2020 годзе якраз пачаўся ковід, і весь камітэт, пасяджэнне было онлайн. Але яшчэ хочу сказаць, што я таксама долучилась до файла по вытинанцы. Ну вот, это мой апошні файл, які прайшоў. Это тое, што я яшчэ рабіла таксама. Вось, арганізоўвала этот працэс, потому што над файлом працуе каманда. Это не просто. Это часам файл ЮНЕСКО рыхтуецца больш года. Долучаюцца ўсе гэтыя носьбіты, то есть это і экспедыцыі, дакументаванне. Это вялікая праца. Шкада, конечно, калі это все знікне, тому што тут просто праца вельмі многіх людзей. Тут многіх экспертаў і прадстаўнікоў там няўрадавых арганізацый, носьбітаў. І кожны раз ты думаеш, што
Ну, гэта я лічу, што вот это важны аспект, які застанецца для Беларусі, таму што это той бэкграунд, на якім будзе будавацца і як бы будучыня Беларусі. Вось з гэтага мы пачалі. І вось гэты элементы, якія сёння ўключаны, гэта фарміруе ну некае ўяўленне пра Беларусь. Я рада, што там ёсць буцлаўскі фэст, які паказвае вось таксама зусім іншую Беларусь, пра якую думалі, што это такая праваслаўная, забітая і вось гэта ўсё ж такі еўрапейская, што там ёсць элементы, якія паказваюць вельмі архаічны характар беларускай культуры, ну такія як пагост вось з яўроўскім карагодам, што там ёсць адны з лепшых нашых рамёстваў, тая ж саломка і вот выцінанка, і што там вот ёсць культура бортніцтва, якая просто вельмі вельмі адметная для беларусаў культура палеская. На жаль, вот гэтыя таварыствы бортныя брацтвы, іх уже не існуе, як арганізацыі, іх яны ўжо не існуюць у Беларусі. Яны шмат зрабілі вялікую працу для таго, каб гэты файл все ж таки быў створаны, мы працавалі, і это быў яшчэ такі хорошы вопыт працы ў міжнародным калектыве, таму што гэты файл рыхтаваўся разам з Рэспублікай Польшча. Вось, так што... Ну, атрымоўваецца, што вось 20 гадоў, ну, 20 гадоў таму пачалася ўся гэта у вас дзейнасць, ну, можна лічыць 20 гадоў увогуле ў тэме, там, можа, крыху менш у актыўнай такой фазе, і вось вы пералічвалі ўсе гэтыя тыя, ну, вынікі той працы, як мінімум гэта вось тое пералічанае. Я б хацеў запытацца, адкуль матывацыя гэта ўсё было рабіць? Што вас увогуле матывавала і навошта гэта ўсё рабілася? Каб тыя ж файлы з'яўляліся, каб спіс папаўняўся, каб з'яўляўся той же самы інвентар? Я думаю, что это... Ну, я так для себе адказваю на гэта пытанне. Я это рабіла, конечно, для Беларусі. Но для меня, может быть, это неяк пафосна гучыць, но для мяне было важно, что я вот так раблю для беларускай культуры штосьці важнае, штосьці значнае для Беларусі. Мне это за гэта не сорамна, да? Что я як бы на максимуме працавала, что я як бы выклалась там до самого конца, что я так, может быть, я рабіла дзесьці некие помылки, но это от того, что у нас, в принципе, мало такой практики працы ў міжнародных арганізацый. Зараз, конечно, я стала намного больше. Тады мы все ж таки заўсёды былі крыху ізаляванай такой краінай, нягледзячы на тое, што знаходзімся ў геаграфічным цэнтры Европы. Вот для мяне важно было як бы тое, што я это раблю для Беларусі. Так я лічыла і так я лічу. І я ўпэўнена, што мне вот, што ўсё гэта стварала вось такі вот беларускі бэкграунд у свеце, і гэта все будзе працаваць на перспектыву, на будучыню, і мне вельмі хацелось, каб это развівалось, каб мы все ж таки вось гэта права прасоўваць это беларускі кантэкст гістарычны, спадчыны, да? Каб мы гэта права адстойвалі і прасоўвалі. Таму што часта беларусы вось такія сціплыя, я магу чуць, ну вот калі, напрыклад, дзе некая ідэнтыфікацыя вось асабліва таго ці іншага аб'екта вот спадчыны, кажуць, ну ўсё ж такі вот складана назваць гэта беларускім. Можа быць, это вось там крыху польскай культуры, крыху літоўскай, все ж таки, як мы можам сказаць, што вот это адносіцца толькі да Беларусі. Ну, справа тым, што вот я лічу, што заходзячы з маёй практыкі, што гэта вось наша такая ментальная рыса. Мы заўсёды сумнеёмся. Нашы суседзі не сумнеюцца, яны заўсёды пішуць. Гэта там, скажем, літоўская спадчына, гэта польская спадчына. І ніхто не сумняваецца. Толькі беларусы заўсёды думаюць, што вот ці маем мы права. Мы маем права, таму што калі мы самі не будзем лічыць той ці іншы аб'ект или элемент спадчыны сваім і не называць гэта, вось, не ідэнтыфікаваць сябе з гэтым элементам, то за нас гэта ніхто не зробіць. Нас просто вот лёгка адсунуць. І будзе так, як у тым фільме «Чыя песня». Вот мы пасля будзем доўга-доўга выясняць, чыя ж вось гэта песня, да? То есть каму яна належыць.
Ну, украінцы яны не сумняваюцца, напрыклад, в адносінах да палескай спадчыны, што это украінская спадчына і правільна робяць. І аднак яны не замінаюць сказаць беларусам, што адначасова палеская спадчына з'яўляецца беларускай спадчынай. Такая гаворка атрымалася пра нематэрыяльную спадчыну, і вядома, што гаварыць пра яе ахову і захаванне яшчэ можна доўга. Мы размову пачыналі з булак, то бок з ежы. І пра ежу мне спадабаўся момант, калі Алла Борисовна казала пра яе разнастайнасць, як у Італіі. Карцей, у чарговы раз задумаўся пра Чучавіцкі край і яго кухню. 2 гады таму я пачаў збіраць звесткі пра стравы, якія існавалі ў Чучавіцкім краі. І думаю, час працягнуць гэтую справу. Ну і пытанне да вас, а наколькі вы ўвогуле ведаеце, што гатавалі ў вашых краях, у вашых вёсках, ці, не ведаю, тых же самых гарадах, чаму і не? Ці ведаеце ўвогуле гэта? А мо ёсць яшчэ час запытацца у старэйшых людзей? Дзякуй, што даслухалі гэты выпуск да канца, і дзякуй усім тым, хто падтрымлівае праект. Спасылкі, як падтрымаць, будуць у апісанні, таму не хвалюйцеся, ўсё можаце знайсці там. Будзем развітвацца, таму шануйце спадчыну, даследуйце яе і распавядайце пра яе іншым. Вандруем!